Вось такі пажарны аўтамабіль будзе цяпер упрыгожваць двор дзіцячага садка нумар 44. З ініцыятывай усталявання арт-аб'екта выступіла Брэсцкае абласное ўпраўленне МНС. Такая акцыя ў абласным цэнтры праводзіцца ўпершыню. Мэта адна – прыкласці ўсе намаганні, каб забяспечыць бяспеку жыццядзейнасці маленькіх грамадзян. Сегодняшний арт-объект, который сделали работники МЧС на базе детского садика номер 44, это еще одно подтверждение тому, что работники МЧС очень большое внимание уделяют безопасности именно с раннего детского возраста. Сумесные акции, конкурсы и викторины. Тесное супрацоўніцтва двух структур управления МНС и управления адукацией дают станоўчыя вынікі. Взаимодействие с работниками МЧС на районных уровнях и областных способствует тому, что наши дети знают основные правила безопасности жизнедеятельности. Мы их обучаем через игру, конечно, всевозможные развлечения, праздники. Сумесна з супрацоўнікамі дзіцячага садка прадстаўнікі службы МНС у форме гульні нагадалі аб правілах паводзінаў з агнём. Дзеці бліжэй пазнаёміліся з тонкасцямі працы выратавальніка. Мелі магчымасць прымерыць сапраўдную пажарную форму, а таксама паназіраць за працай спецтэхнікі. Дети получат новое представление о профессии спасатель и, естественно, реализуют его в игре именно вот в этом нашем новом пожарном автомобиле. И дети с удовольствием здесь будут играть. И, конечно, это огромная радость и для нас, взрослых, и для детей. Спасибо нашей МЧС. Яшчэ з малых гадоў дзеці ведаюць, хто такія супрацоўнікі МНС. Некаторыя ўжо ўпэўненыя, калі вырастуць, абавязкова стануць пажарнымі. Там едет еще вода, и тут базар. Дедушка спасатель, я тоже рада стать пожарным, как он. У будучым падобныя арт-аб'екты плануецца ўсталяваць ва ўсіх установах дашкольнай адукацыі горада Брэста. Анастасія Кузіш, Сергей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».